Добрага ранку. Прывітанне! Салют усім сябрам добраранка. Лесик, ты прапануеш нам пагуляць? Прабачце, але гэта я падрыхтаваў для сябе. Што? Ты сеў побач з намі, каб гуляць без нас? Лесик, Катя правильно цябе зразумела? Ці ты хацеў і нас запрасіць у гульню? Я вельмі хачу пагуляць і з вамі, і з усімі нашымі гледачамі, толькі зараз гэтага зрабіць ніяк не магу. Лесик, ты водзіш нас за нос? А ну, хутенька гавары, што ты задумаў з самай раніцай? Я нічога не задумаў, проста рыхтуюся да спаборніцтва. Ух ты, а да якога? Па хуткасным складанні пазлаў. Ты сам такое спаборніцтва прыдумаў? Не, знайшоў у камп'ютары аб'яву. Запрашалі ўсіх, хто жадае. І ты, вядома, адразу пажадаў. Вядома, я ж вельмі люблю пазлы складаць. А нас чаму не запісаў? Я ж не ведаў, захочаце вы ці не. Лесик, ты малайчына. Захацеў і адразу запісаўся. Не раздумваў. Дай пацісну табе лапу. Ніякі ён не малайчына. Трэба было сяброў з сабой браць. Там же не каманду запрашалі, але вы можете быць маімі балельшчыкамі. Вось яшчэ! Ён за медаль будзе спрачацца, а мы што? А мы ганарыцца, што Лесик наш сябар. Вы яшчэ можете і маімі трэнерамі быць. Вось трэнерам быць я згодная. Я добрым трэнерам буду. Зараз толькі добра пераблытай усе гэтыя пазлы. Я табе дапамагу, Кася. Справа зроблена. Цяпер ты, Ванечка, бяры секундамер і сачы, як хутка наш разумнік складзе прыгожую карціну. Добра, а пакуль Лесик будзе над складаным заданнем думаць, мы можам мультфільм паглядзець. Ага. Лесик, можа табе падказаць? Не трэба. Так, вось гэтую частку трэба сюды. А тую... Не падказвайце мне, калі ласка, я павінен усё зрабіць сам. Але мы ж твае сябры. І вельмі жадаем, каб у цябе ўсё атрымалася. Але гэта не па-спартыўнаму. Я ўсё павінен зрабіць сам. Сябры, ну скажыце Лесіку, што мы хочам яму дапамагчы, каб ён хутчэй усё гэта склаў і далей добраранак вёў. Нас Лесик сёння не слухаецца, а вас паслухае. Лесік, чуеш? Наши гледачы вельмі просяць нас з Ванем табе трошачкі падказаць. Ну добра, толькі трошачкі. Так, вось гэтую частку трэба пакласці сюды. А гэтую Ой, так. Ванечка, які ты разумны. Вось каго трэба было на спаборніцтва адпраўляць, а не Лесіка. Думаю, што Лесик цудоўна справіцца з любым заданнем. Толькі сёння ён трошкі разгубіўся. Ну так. А зараз я дам вам з Касей заданне. Якое заданне? Знайсці адказ на пытанне, хто прыдумаў пазлы. І праўда, як такая цікавая гульня з'явілася? Так, почитаем. О, першы пазл быў прыдуманы выпадкова. Англічанін Джон Спілсбері рыхтаваўся да заняткаў са сваімі студэнтамі-географамі. Ён прымацаваў карту Еўропы да дошкі і вырашыў, што можна выразаць паасобку ўсе краіны па межах. Так ён і зрабіў. А потым прыйшоў на заняткі і прапанаваў сваім студэнтам з разрозненых кавалкаў зноў скласці карту. Такое заданне вельмі спадабалася навучэнцам. І з таго часу пачалі складаць не толькі карты, але і розныя малюнкі з мноствам частак. А ведаеце, колькі гадоў першаму пазлу? 253. Ого! Няўжо столькі часу дзеці складаюць гэтую галаваломку? А вось і не. Спачатку пазлы складалі толькі дарослыя, прычым вельмі багатыя і паважаныя асобы. Таму што гэта была вельмі дарагая цацка. Зато і цяпер пазлы могуць складаць і дзеці, і дарослыя. І яшчэ цікавей рабіць гэта ўсёй сям'ёй. Глядзіце, у мяне, здаецца, атрымалася. Ваня!
Ты, малайчына, так хутка справіўся. І ти можеш вибрати мультфільм на свій густ. Дякуй. Давайте, наприклад, ось такі. Я зараз жа напишу, что на спаборніцтва замест мяне поедешь ты, Ваня. Не, Лесик, не трэба. У мяне школы шмат гурткоў. Я не хочу заняткі пропускать. Ванечка, ніхто лепш за тебе не справится. Вырашена, едешь ты. Тады будете замест мяне ў школу і на заняткі хадзіць, усё запамінаць і записывать. Мы на твои заняткі? Ваня, мы зробім усё, что ты скажешь. Я нават замест тебе буду лядошки отказывать. Не згаджайся, потому что нахапае Кася двоек, як потым выправлять будешь. Ваня, не хвалюйся. Я, а докладней ты, будешь отрывливать только самые высшие отзнаки на уроках, обещаю. А я ў сваіх сябрах і не сумняваюся. Аднак не можем мы замест Вані ў школу хадзіць. Гэта яшчэ чаму? Таму што мы павінны ехаць разам з ім на спаборніцтва, каб падтрымліваць. І праўда, трэба прыдумаць якую-небудзь крычалку пра Ваню. Сябры, падкажыце нам, што гэта можа быць? Мы будем кричать: Ваня чемпион! Ваня чемпион! Вы так усіх распужаеце. Придумаем другую кричалку: Ваня лепш за всіх! Ваня лепш за всіх! І так, мы яшчэ і плакат з тваім партрэтам зробім. Зробім. Нічога рабіць не трэба. Лепш заставайцеся ў дабраранку. Тады мы придумаем кричалку про добраранок. Крычалку не трэба. Лепш давайте прыдумаем вершы пра дабраранак. А яшчэ лепш будзе, калі і нашы гледачы напішуць невялікія вершы пра нашу праграму. У дапамагатыя можете ўзяць каго-небудзь з дарослых. Няхай і яны паспрабуюць рыфмы знайсці. Моя любимая рыфма «Добраранак-абаранак». І не абавязкова ўсё павінна рыфмавацца. Галоўнае, каб у вашым вершы быў настрой. Самы час нагадаць наш адрас. 220 114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Программа «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. Самыя цікавыя вершы мы прачытаем у эфіры. І лепшых аўтараў абавязкова будуць чакаць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз я абвяшчаю мультыплікацыйны перапынак. Паглядзіце на гадзіннік. Якраз застаўся час, каб праверыць заплечнікі. Апрануцца і адправіцца ў школы ці дзіцячыя садкі. Мы жадаем усім цудоўнага дня. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку У нашым дабраранку! Не праспіце.